Прывітанне, мяне зовут Ксения Шталенкова, і сёння я працягваю чытаць губернскі дэтэктыў «Справа аб крывавых дукатах» на чарзе раздзел 6. Пакрыўдзіўся, у роспачы паўтарала ў думках панна Прыкшына, не знаходзячы сіл для таго, каб прымусіць сябе не вяртацца да інцыдэнта ў калідоры, ды не разыгрываць у ролях кароткі дыялог ужо не менш за другую сотню разоў. Праўда, у кожнай новай версіі рэплікі былі ўсё драматычнейшыя, асабліва гейныя, ды часам уяўленне прыводзіла да цалкам іншай развязкі. А таму Яўгенія Канстанціновна вагалася між тым, каб увогуле забараніць сабе думаць пра Падгорскага, і тым, каб аддацца маладушным шкадаваннем, што ў рэальнасці такога не адбылося і наяўна не адбудзецца больш ніколі, бо яна назаўсёды адштурхнула яго сваімі недарэчнымі словамі. Хаця з іншага боку, навошта было пераймацца? Хапаць выкшталцоных дзявіц у цемры справа ніяк не высакародная, зусім распярэзаліся гэтыя новыя людзі. Вось той самы ніколі б такога не ўчыніў. Ды і пры чым тут зараз гэты выдуманы ідэал? Не мае ён ніякіх агульных рыс з Падгорскім. Зрэшты, ніхто іншы із тых, каго я наведала, не паводзіўся гэтак жа, як Андрэй Вікенцівіч. Мо гэта я яе непакоіла? Аднак усё роўна. Яўгенія Канстанціновна слушна яму адказала. Не абразіла, не выцяла, увогуле не зарабіла нічога па-за межамі этыкету, ды і гонар ва ўласных вачах не страціла. Яна дазволіла сабе яшчэ колькі разоў уявіць іхняе сутыкненне, а таксама прыгадала і ўсе астатнія сённяшнія казусы, ды і дадумалася да таго, што вядома ж, заўтра Падгорскі напіша ёй ліст з прызнаннем. Менавіта так вырашалі свае зносіны галоўныя героі ў найлепшых кнігах. Але тут жа яна зразумела, што такі як ён ні за што не будзе займацца падобнай бязглуздзіцай. Да таго ж і падставы пісаць не было. Яе выслоўе мела толькі літаральны сэнс. Цікава, а цалавацца з ім таксама было пласкотна? Божа, ну пра што такое яна думае? Панна Прыкшына узнялася з пастелі, ды вырашыла зрабіць няхай і ноч некалькі exercises, каб праз працу фізічную развеяць навязлівыя думкі. Заснуць рашуча не атрымлівалася. Яна зашорхала па дыване, напружыўшыся ў чарговым падыходзе, ды раптам забрахаў, не разабраўшыся скрозь сненне Тэдзі. Дзявіца ад нечаканасці паслізнулася, ды крыху зачапілася галавой аб невялічкі столік. Калі да сняданку яна спусціцца з гузаком на лбе, усёй рамантыцы дакладна канец. У гэтай сувязі прыгадала яна і тое, што так і не разгледзела ці не красуецца на безыменным пальцы Падгорскага пярсцёнак. А мо яго там і няма, таму не пабачыла Яўгенія Канстанціновна звяно з гіменеевага ланцугу. Знясіленая разважаннямі, яна кінулася на ложак. У галаве нешта балюча аддалося. Зноўку забуркатаў пес, панна Прыкшына прытуліла яго да сябе, ды, занурыўшыся ў мяккую поўсць, гаротна ўздыхнула. Усё было не так. Калі бліжэй да раніцы нарэшце давялося заснуць, панні Прыкшыны мроілася, што яна ўжо і сама падпільноўвае Падгорскага, каб усё ж падгледзець ці не заручоны. Але як бы яна не хавалася ў калідоры альбо на верандзе, з-за рога ды з кожнага акенца высоўвалася варожая пульхная ручка, ды паказвала Яўгеніі Канстанціновне нягрэчны кукіш. Дзявіца наша прачыналася ў халодным поце, ты намагалася спыніць навалу гэную, пераварочваючыся на іншы бок. Аднак эпілогам яе урыўкавых сноў стаўся павятовы спраўнік Снопін, які кружыўся ў самавітым танцы, апрануўшы матух на зялёную сукню і раскідваючы вакол сябе дукаты. Панна Прыкшына сядзела перад люстэркам, ды намагалася начасаць валасы, каб не было бачна пачырванелай пухліны. Мо ўсё ж такі ўвогуле не з'яўляцца да сняданку, а звацца хворай? Не. Спішуць на якое-небудзь жаночае занемаганне. Татух напачне турбавацца, як жа ім ехаць, ды атрымаецца зусім прыкра. Трэба ісці на сустрач свайму лёсу, якія б выпрабаванні ён не рыхтаваў. Але ж у сталоўні Яўгенію Канстанціновну чакала расчараванне. Падгорскага там не было. Усе яе дэлюжэнс зніклі разам з апетытам. Вядома ж, ён не жадаў сустракацца з ёй за адным сталом. Вось зараз і блукае недзе ў ваколіцах маёнтка, цешыцца залатымі пейзажамі. Я паразмаўляў з фурманам, толькі ніякай карысці з гэтага не атрымалася, паведаміў татухна. Жаляўся, прасіўся, каб я не праганяў яго, а потым лаяў нейкіх прыйдзі светаў, якія быццам бы апаілі яго. Абяцаў, што больш такога не ўчыніць. Вёрз на паўп'яную лухту. Фу, свіння. Але супраць яго ёсць сведчанні, запярэчыла панна Прыкшына. Якія? Фыркнуў татухна. Тое, што ён не падабаецца шынкароўні, нічога не значыць. Мабыць, яна знарок нагаварыла пра яго або чаго. І потым, што такога яна сказала? Ну, прыехаў следам за Штейнам, ну, ўчыніў бойку. Але ж яна сказала, што ён не быў п'яны, нагадала яму дачка. Што, калі яна хлусіць? Зноку ты за сваё, дэдзі.
Яе слова супраць яго слова, падвёў вынік Канстанцін Мікалаевіч. Ну а з чаго тады ён учыніў тую бойку? Панна Прыкшына не магла паверыць, што памылілася ў шынкароўні. З чаго толькі людзі не шчэпліваюцца джынні? Хаця, Канстанцін Мікалаевіч прызадумаўся. А гэта не кепска. Што не кепска? Трываць татухнавы думкі ў слых было немагчыма. Пан Пракшын уважліва паглядзеў на дачку і прамовіў. Магчыма, ён хацеў схаваць сляды іншай бойкі. Яўгенія Канстанціновна пытальна паглядзела на яго. Месца злачынства. Памятаеш, які там быў бедлам? Верагодна, яны патузаліся, то ў забойцы маглі б застацца сляды ўдараў. А калі гэта і праўда быў фурман, то бойка ў шынку мала яму неабходна. Гэта даволі пераканаўчае алібі, калі не ўлічваць словы той дзяўчыны, вядома. Аднак чаму б не ўлічыць іх? Узрадавалася пана Прыкшына. Трэба будзе паведаміць адвакату, паківаў Канстанцін Мікалаевіч і тут жа змяніўся з твару. Джыні, у нас ёсць перашкода. Што калі Штейн таксама мае кровападцёкі? Ты не казаў, што ён быў збіты, здзівілася дачка. Так, твар быў акуратным, толькі што няголены, але ён можа мець сляды на целе, і гэта пэўна занесена ў справу. Магчыма, Снопін ведае? Вядома ж, пасміхнуўся татухна. Толькі наўрад ці скажа, пакуль я не распавяду яму пра дукат. У працы ён часам забываецца на добрае сяброўства. Але годзе, неяк мы гэтае пытанне вырашым. Яўгенія Канстанціновна пайшла сачыць за збіраннем іхняга нешматлікага багажу. Калі пакой яе заўважна спусцеў, дзявіца яшчэ раз перагледзела свой падарожны рыдыкюль, каб дакладна не забыцца ні на каштоўную кніжачку з сенсацыйнымі занатоўкамі, ні на алоўкі. Раптам у дарозе назад таксама сыдзе натхнення. Усё было на месцы, то яна прыхапіла кошыку, які толькі і заставалася пасадзіць Тэдзі, ды пайшла шукаць. Гадаванец яе некуды збег. Яна абшукала бліжэйшыя пакоі, куды ён мог патрапіць, і ўсе калідоры прайшла, і пад лесвіцамі паглядзела, а таксама гукнула і Ганну Юр'еўну. Мо пес крадма прабраўся на кухню, аднак яго нідзе не было. І панна Прыкшына пачала хвалявацца, усё ж такі згубіўся. І гаспадыня харошая, цалкам забылася на шчанюка паза сваімі нягеглымі перайманнямі. Дзявіца выпрасіла ў каномкі кавалачак вяндліны, ды пайшла на ганак. Мо адчуе смачны пах, ды прыбяжыць. Усё ж кажуць, што парода Тэдзі належыць да паляўніцкіх. Значыцца, і нюху яго мусіць быць добры, так? Яна паварушыла яго ўлюбёную клумбу, трохі абышла маёнтак, ды даследавала зарасці шыпшыны. Голас набяцаючы сабаку, казачныя ласункі, але безвынікова. Сэрца панны Прыкшыной сціснулася. Што, калі ён праваліўся ў якую яміну, ды не можа выкараскацца? Напэўна, скуголі жаласна, паіцца, бедненькі. Альбо, мо выскачыў ён з маёнтка, за якім пацуком, ды так і рушыў у боку з леску. А там і лісы, кажуць, нярэдка выходзіць. Яўгенія Канстанціновна ўжо закусіла губу, ды падрыхтавалася да самага благога, але пачула збоку, бліжэй да гаючку, нейкую валтузню. «Нясі! Нясі, кажу, які ж ты незалежны! О, ну ясна, хочаш, каб я сам прынёс!» Пані Прыкшыной явілася карціна з партовага спаборніцтва. Андрэй Вікентьевіч кідаў невялічкую рахульку, сам за ёй з рогатам кідаўся, а з ім на выперадкі насіўся і нягоднік Тэдзі. Кожным разам з прысвістам абганяючы суперніка, пес хапаў галінку ды ўпарта павісаў на ёй, калі Падгорскі спрабаваў адняць трафей. Яўгенія Канстанціновна ж замілавання не адчула. Гуляць можна было б і пабліжэй, каб з ганка было відаць. Да таго ж сердавала яна із-за таго, што абодва так бесклапотна радуюцца жыццю, пакуль яна ледзь не страціла розум. Дарэчы, яшчэ з мінулай ночы, так што вінаватыя былі абодва. А вось і чароўная дама. Андрэй Вікентьевіч падхапіў сабаку на рукі ды падышоў да дзявіцы. Як думаеш, Тадзік, каму яна надасць перавагу ў нашым турніры? Але гадаванец чакаць адказу нават не думаў. Упіраючыся Падгорскаму ў грудзі, ён пацягнуўся да Яўгеніі Канстанціновны. Ледзь не аказаўшыся ў свабодным падзенні, з прычыны чаго дзявіца тут жа выпрастала рукі, Тэдзі шчоўкнуў падвойным шэрагам іклаў ды выхапіў з яе пальцаў вяндліну. «Мушу адзначыць, што ты цалкам пазбаўлены сумлення, сябрук», – пажурыў яго Андрэй Вікентьевіч і, зірнуўшы панне Прыкшыной у самыя вочы, дадаў. «Але часам гэта адзіная магчымасць займець шчасце». «Па-мойму, гэта ўзаемавыключальныя катэгорыі», – заўважыла ў сваю чаргу Яўгенія Канстанціновна. Позірк яна адвяла, але не таму, што сумелася, а каб нарэшце вызначыць, што ж там з пярсцёнкам. А і не было ніякага пярсцёнка. Раптам і птушкі загаласілі цудоўную песеньку, ды цёплы пакуль ветрык пяшчотна зашаптаўся за маль зялёным яшчэ лісцем. Ну, тады пра шчасце, бадай што можна далей паразважаць. Праўда, гэтую нітку яна толькі што перарэзала,
то добра, прыдумай зараз штосьці цалкам бяскрыўднае. Тэдзі так напужаў мяне, дзе вы яго знайшлі? Нават не ведаю, ці варта казаць, дзе менавіта мы з ім сустрэліся. Усё ж гэта нельга назваць сустрэчай двух джэнтльменаў. Ёй усё ж больш падабалася, каб выказваліся прасцей, ці не больш у гэтым шчырасці. Падгорскі ледзь прыкметна усміхаючыся патлумачыў. Вашага гадаванца, мадам, вабіць гнойная куча. Прашу выбачэння за дакладнасць гэную. Я скіраваў якраз да стайні, каб даведацца, ці не прывялі назад майго каня. І тут на пярэймы мне рушыў ваш свавольнік. Ледзь паспеў схапіць яго перад тым, як магло здарыцца непапраўнае. Тэдзі, што за манеры? Дакорліва працягнула Яўгенія Канстанціновна. Дзякую, Андрэй Вікенціевіч. Нават не ўяўляю, што б мы рабілі ў адваротным выпадку. Цяпер мог бы ўзяць размову ў свае рукі. Дык не. Моўчкі стаіць, ды ў адкрытую разглядае яе, толькі б не заўважыў гузак. «Мы сёння мусім з'язджаць. Татух на вас папярэдзіў?» – спытала яна, каб толькі нешта сказаць. «Так, напэўна, вам трэба збірацца. Давайте я вас правяду», – прапанаваў ён. Панна Пракшына пагадзілася, ды рушыла разам з Падгорскім, павярнуўшыся да яго так, каб ён мог падчас кароткага шпацыру любавацца яе профілем з непараненага боку. Насамрэч Тэдзі звычайна не давярае чужым. Здаецца, яна гэта ўжо казала. Альбо не. Трэба неадкладна знайсці якую іншую тэму. От у Падгорскі вырашыць, што ад яе размоў аддае дзіцячым пакоем. «Чужым?» – перапытаў Андрэй Вікенцівіч. І спыніўся, састроючы занадта томны позірк. Яна разгубілася. «Куды гэта ён хіліць? Няўжо зараз? Так бывае? Усяго праз некалькі дзён знаёмства? Для якіх дзён? Нават поўных сутак не набярэцца. Што гэта ў вас? Яўгенія?» Вядома ж, ён заўважыў, што прыкрывала фрызура паны Пракшыной, ды працягнуў руку, кранаючыся яе валасоў. Які ж ён дзёрзкі. Назваў яе адным імем, ды не якой-небудзь пошлай жэні, як усе. Не, правуркатаў поўнае. Напэўна, аблічча яе набыло ўжо не проста здаровы румянец, які Падгорскі ўчора так ухваляў, а хутчэй адценне, блізкае да маладога ля бержін, то бок да баклажану. Небяспечнае, а мабыць і не? Рысіныя вочы набліжаліся, панна Пракшына заміргала часта, ды зусім перастала дыхаць. Потым сама не заўважыла, як моцна зажмурылася, недзе пачуліся галасы, падбароддзе нешта казытала. «Хвілінашку, што такое?» Яна расплюшчыла вочы, цалавацца да яе, закінуўшы назад кудлатую галаву, цягнуўся Тэдзі. Нават у шчаку паспеў лізнуць. А Падгорскі дык увогуле, глядзеў з-пад рукі ў іншы бок. Да іх з двума коньмі набліжаўся, відаць, каваль. Якая мілата! Гляджу, конь які гожанькі, дык вырашыў сам прывяду, пакажу пану, як цяпер усё добренька. Мужык, напэўна, хацеў спадабацца Падгорскаму і разлічваў на добрую ўзнагароду. У мяне свой адметны ўзор маецца. Не проста падкоўка, суцэльна хараство. Ён узяў зграбную нагуру доўга, ды ўжо дэманстраваў сваю дбайную працу. Падкова і сапраўды была амаль вытанчаная, ды меліся на ёй маленечкія зорачкі. Яўгенія Канстанціновна ледзь зноўку не задыхнулася. «А другі конь гэта наш, з маёнтка?» «Так, стаяў у мяне ўжо пяты дзень. Падкаваць я падкаваў яго, працу зрабіў, дык што ж, яшчэ і карміць яго павінен. Аб чым толькі думае ваш фурман?» Цяпер інжынер амаль вызвалены. Яна развіталася з Падгорскім і заспяшалася знайсці татухну, якому адразу ж паведаміла пра меркаваную прыладу забойства. Канстанцін Мікалаевіч кінуўся да каваля, ды агледзеў падкову. «Сапраўды, для Штейна рэч занадта грубая. Але гэта ўсяго толькі гаворыць маё добрае стаўленне да яго», – сказаў татухна. «Але ж ён даў табе слова. Яўгенія Канстанціновне было шкада назіраць, як турбуецца пан Пракшын». «Так, але ж гэта не значыць, што ён зусім не мае дачынення да ўсіх здарэнняў. Пакуль мы проста не разумеем сувязяў. Да і той падковы нідзе няма». «Не смею больш злоўжываць вашай ласкай», – да іх падышоў Андрэй Вікенцівіч. «Ну што вы!» – добразышліва усміхнуўся яму татухна. «Завітвайце да нас у Менску». «Так, магчыма, мы яшчэ сустрэнемся», – ветліва пакланіўся той, ды зухавата заскочыўшы на каня, дакрануўся да свайго топар, пасля чаго знік за брамай. «Магчыма? І гэта ўсё?» Яўгенія Канстанціновна засмуткавала, як здаецца, ніколі яшчэ не смуткавала раней. «Агідны тып!» Сапсаваў ёй усю асалоду ад новага доказу. Усю дарогу назад яна маркотна глядзела ў акно. Запісваць нічога не хацелася, нават прападкову. Калі ж яны прыехалі дамоў, ды іх сустрэлі матухна і бабуля, свой расповед пра мінулыя дні татухна пачаў чамусьці не запісання злачынства, а з новага знаёмства ў цягніку па дарозе да маёнтка. Канстанцін Мікалаевіч пералічыў усе годнасці маладога man of business, сярод якіх найгалоўнейшай была відавочная сімпатыя да Джынні.
А мне чамусьці падалося, што значна больш яму падабаешся ты і твая лесапілка. Не ўтрымалася панна Пракшына. Падгорскі, Падгорскі, знаёмае прозвішча, задумалася матухна. Ён не ўдакладняў, з якіх менавіта падгорскіх. Ён, здаецца, пагарджае радаводам. Ты ўвогуле, чалавек не самага высокага шляхецтва. Цяпер Яўгенія Канстанціновна будзе помсіць яму ў сваіх апісаннях. Джыні таксама неабыякавая да яго. Быццам бы па сакрэце адзначыў пан Пракшын, з прычыны чаго дачка яго зазбіралася ў госці цераз дарогу, да Каці Мацвеевай, якая так і засталася без візіту ў мінулую суботу. Але ж сяброўка нямала крыўдавала на Яўгенію Канстанціновну і спачатку нават размаўляла праз губу. Аднак калі высветлілася, што падзяліцца сваімі навінамі за столькі дзён ёй так і не было з кім, менавіта з-за гэтага яна злавалася на пану Прычыну больш за ўсё. Каця палагодніла і пачала стракатаць значна весялей. З яе расповедаў дзявіца зрабіла выснову, што нічога ў Менску за час яе адсутнасці не змянілася. Дзіва, што губернскі горад. Разам з гэтым, слухаючы і слухаючы сяброўку надалей, Яўгенія Канстанціновна разгубілася. Ці ж з'язджала яна сама? Зараз усе падзеі ў вельках падаваліся ёй быццам бы з нейкага іншага свету. І быў ён значна больш захапляльны за пераказванне яшчэ адной порцыі дзявочых плётак. Ды як яны сябруюць увогуле? О, дык што ж я зараз табе скажу? Каця взяла быццам калядная зорка. За чаго я пісала табе ў суботу? Цяпер нарэшце ты даведаешся. Яе ўлюбёны фокус. Каця, ты калі хочаш мне нешта паведаміць, дык паведамі ўжо нарэшце, узмалілася Яўгенія Канстанціновна. А калі не, то я пайду дадому. Ты ўжо мне прабач, але я стамілася з дарогі і так адразу пайшла да цябе. Ой, не трэба лгаць, Жэня, вось і не трэба. Я цябе бачыла ў падзорную трубу, калі ты прыехала і калі выправілася да мяне. Цэлы век прайшоў. Зноўку надзьмулася. Навошта ты глядзела на мяне ў падзорную трубу? Няўжо вокны ўжо не ў модзе? Ды гэта я разбірала рэчы дзядулі, альбо прадзядулі, неістотна. Напэўна, гэта яшчэ з грамадзянскай засталося. Зараз пакажу табе, якая раскоша. Цяпер можна за ўсімі назіраць. Каця ўскочыла на ногі ды схапіла з падваконня новую сваю цікавостку, а панна Прыкшына ўяўляла, як сяброўка стойваецца за гардзінай, ды ўпарта глядзіць на апусцелую вуліцу, якую ўсе суседзі будуць цяпер абыходзіць за некалькі кварталаў. Хаця наўрад ці, усё ж адно з самых ажыўленых скрыжаванняў. Я не ўпэўнена, што гэта суадносіцца з добрым тонам, адгукнулася Яўгенія Канстанціновна пасля таго, як яны ледзь не паўгадзіны выпрабоўвалі знаходку. Падумаеш, хмыкнула Каця. У цябе шчанюк, у мяне падзорная труба. Дык што ж ты хацела распавесці? Так, чыгуначная дабрачыннасць, сяброўка ажывілася. Ах, Каця, гэта ўжо ў мінулым, абарвала яе панна Пракшына ды прыняла млявую паставу, каб тая ўсё зразумела. О, Божа, глушальна выбухнула яна. Неадкладна распавядай, што ўсё гэта значыць? Як бы жадала я і сама гэта разумець, цьмяна прамовіла Яўгенія Канстанціновна, радуючыся зробленаму ўражанню. О, Жэня, гэта бязлітасна з твайго боку, паскардзілася Каці і, памаўчаўшы не болей за паўсекунды, вырашыла здабыць адказы на свае пытанні праз адцягвальны манеўр. А я табе казала альбо не? Не памятаю дакладна, ці табе я гэта казала. Мой не табе. Каця, пагрозліва выгукнула панна Прыкшына. Дык слухай жа, як толькі можна ўвесь час мяне перапыняць? Я даведалася, што па апошніх звестках розніца паміж мужчынам і дзявіцай мусіць быць 8 год, разумееш, для ідэальнага шлюбу. 8 год! Чаму 8? Хто гэта прыдумаў такую лухту? Насцярожылася Яўгенія Канстанціновна. А сама ж ліхаманкава пачала лічыць. Падгорскі казаў, што яму 30. Дык што ж, розніца паміж імі зусім не ідэальная. Ён маладзейшы, хітра прыжмурылася Каця. Альбо не, відаць старэйшы, так? Ты пры чым тут гэта? Я ў цябе пытаюся, дзе ты гэта прачытала? Сяброўка пакруціла галавой. Нехта мне нядаўна гэта распавядаў. Толькі дзе? Куды я нядаўна наведвалася? А, напэўна, гэта ў нядзелю прыязджала хросная. Здаецца, яна мне і паведаміла. Тады ў яе дакладна ўжо няма ніякіх шанцаў, хмурна сказала панна Прыкшына. Колькі ёй? 60 альбо 65? 52. Без ценю усмешкі ўдакладніла Каця. Але ты дарма смяешся, яна яшчэ можа выйсці за якога-небудзь удаўца. Тады зычу і поспеху, але хацелася б не ведаць, на чым яны грунтуюць такія гучныя заявы. Мяркую, гэта факт. Ты які факт? Не сунімалася Яўгенія Канстанціновна. Вось паміж маімі бацькамі ўсяго 3 гады, але гэта ніяк не ўплывае на іх шлюб. Твае бацькі таксама выдатная пара. Колькі паміж імі? Год? 2? 8 год! Урачыста абвясціла Каця.
куда мусила грымнуть блескавица, да развернуться у подлозе жахливая бездань. «Что? Не может быть, или твоя мать?» Евгения Константиновна учас прикусила язык, как не поутарать хибу с Катиной Хросной. «Ну что ж, рада за твоих батьков. А я ж не думаю, что это один показчик доброго шлюбу». «Ну, добра. Коли тебе не подобается такий способ разлика, то есть еще один», — замахала руками Катя. «Хотя он уже значно состарел. Треба делить узрост мужчины пополам, да дадать 7 год. Али тады ей мусила быть на целый год более, с ногу не отрымливается. Да что ж это за прикрасть? Евгения Константиновна была готова уластноручно расправиться с тыми, кто навязывал этакие стандарты». «Зно не подыходит, так?» — со спочуванием промовила лихадейка-суседка. Панна Пракшина не спала другую ноч, гэтым разам намагаючыся абысці недарэчную арыфметыку. Насамрэч, аднойчы сэрца яе ўжо разбівалася. Усе сяброўкі яе, акрамя Каці, ўжо даўно павыходзілі замуж ды раз'ехаліся. Хто ў аддаленую ад Менска сядзібу, а хто нават у які-небудзь чужы горад. Доля падобная магла напаткаць 1,5 года таму і самую Яўгенію Канстантіновну, пры гэтым з-за вялікага кахання. Ва ўсялякім выпадку так ёй падавалася. Аднак пакуль яна натхнёна чакала прапановы, улюбёны ёю прадмет раптоўна ажаніўся з іншай дзявіцай, якая не вылучалася ні прыгажосцю, ні фінансавым дастаткам. Панна Пракшына шчырая з усёй стараннасцю намагалася выявіць іншыя магчымыя цноты ў раслучніцы, але чым больш шукала, тым меней знаходзіла. «Магчыма, — меркавала Яўгенія Канстанціновна, — віной усяму былі ты самыя «файн айз», што сталіся закладнікамі шчасця яе кніжнай дарачыцы міс Беннет. Асэнсаванне гэтага нават зблізіла пану Пракшыну на кароткі час на адварот з міс Бінглі, ды нават прасякнулася яна да антаганісткі з пагадай. Праз некаторы тэрмін і сябе палічыўшы ў некаторым сэнсе антаганісткай, Яўгенія Канстантіновна надта засмуцілася, што нават прымусіла яе на даволі працяглы час паглыбіцца ў самой сябе і аддавацца горкім роздумам, з прычыны чаго і з'явіўся ў яе крыху пазней, дзякуючы турбаванням бацькоў, йоркшырскі пес. Да таго ж і перыядычнае сузіранне ў люстэрку, пары ўласных не менш гожых вачэй, ды яшчэ суполля з румянцам ва ўсю шчаку, і знайшліся шаматары, пераканала Яўгенію Канстантіновну, што зрэшты той аб'ект яе часовай жарсці апынуўся ўсё ж зусім не тым, раз наважыўся надаць перавагу другой. Таму панна Пракшына старалася не цікавіцца станам спраў цяпер ужо былога знаёмца, хаця крыўду сваю памятала і нават нейкі час мела на мэце замаляваць увесь трагізм падманутых пачуццяў у невялічкай павучальнай аповесці. Але прасунуцца ў ёй далёка дзявіца не здолела, бо да галавы ёй прыходзілі з большага выразы не самага высокага стылю. Што ж тычыцца знаёмца новага, то Яўгенія Канстантіновна ўсё яшчэ вагалася наконт адпавядання таму самаму, але недзе далёка ў сэрцы яна вырашыла, хаця яшчэ не прызналася самой сабе канчаткова. Падгорскі непараўнальна лепшы нават за суму perfection, то бок без заганнасці. Аднак кроіла душу панны Пракшыной тое, што яе вырашэнне не значыць нічога. Захвастка была нават не ў Каціных 8 гадах, а ў тым, што новая сустрэча іх залежала толькі ад яго, а прадбачанне ягоных учынкаў не было ў яе ўладзе. Яна не ведала нават, ці значылі іхнія размовы нешта для іх абаіх, альбо толькі для яе. Таму Яўгенія Канстантіновна заставалася толькі соладка залівацца слязьмі пад манатоннае выццё Тэдзі, які пасля распусты ў маёнтку ніяк не жадаў мірыцца з адпачываннем дзесьці, акрамя падушак гаспадыні. На сёння ўсё. А завтра мы атрымаем новы ліст ад Снопіна, даведаемся пра новыя забойствы і нарэшце тое сёе высветлім пра той дукат, які быў знойдзены ў флігелі інжынера Штейна. Пока-пока!